Колькі трэба піць? Дакладна вам не скажа ніхто, але сярэднестатыстычны чалавек вагой 70 кг мае ў сваім арганізме 45 літраў вады. Прычым з гэтай колькасці 30 літраў прыпадае на ваду, якая знаходзіцца ўнутры клетак, а 15 літраў прыпадае пераважна на плазму крыві і вадкасць, якая атачае клеткі і знаходзіцца ў тканінах арганізма. Сёння дакладна вядома, што ў звычайных, неэкстрэмальных умовах жыцця, напрыклад, у пустэльні, і пры адсутнасці хвароб, арганізм вельмі чулліва самастойна рэгулюе водны баланс. У звычайнага чалавека колькасць спажывання вады з'яўляецца індывідуальнаю і ў сярэднім складае 30-50 мл на кілаграм масы цела. Таму, калі ў вас няма сур'ёзных хвароб, то няхай пытанне колькасці пітва асабліва вас не хвалюе, бо арганізм сам будзе рэгуляваць сваю дзейнасць і не памыліцца. Але ж у гарачае надвор'е ўсё ж такі раім мець з сабой бутэлечку вады.